Вітаю! Ви глядите штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. На мінулым тыдні ваяри батальёна Літвін удзельнічалі ў баявых задачах па выведцы са смежнікамі ЗСУ, якія выканалі паспяхова. Частка ваяроў батальёну Волат вярнулася з ратацыі і таксама прыступіла да выканання баявых задач разам з астатнімі байцамі. Палкавое падраздзяленне БПЛА імя Мікіты Круцова знаходзіцца на нулі і праводзіць выведку, карэкціроўку агню і знішчаюць пазіцыі ворага. Падрабязнасці аперацыі, якія праводзяць нашыя батальёны і падраздзялення БПЛА, мы раскрываць не можам. Страт і параненых на гэтым тыдні няма. У полк прыбыла вялікая колькасць рэкрутаў. Яны ўжо праходзяць медыцынскую, тактычную і агнявую падрыхтоўку, пасля чаго будуць размеркаваны па падраздзяленнях і пачнуць выконваць задачы разам з вопытнымі ваярамі. Полк працягвае праводзіць набор медыкаў і спецыялістаў БПЛА. Так што, калі вы валодаеце дадзенымі навыкамі, дасылайце заяўку на ўступленне ў полк Каліноўскага праз чат-бот, які вы бачыце на экране і ў апісанні да відэа. Калі ласка, звяртайцеся ў чат-бот толькі па спасылцы з афіцыйных старонах палка Каліноўскага. Дбайце пра сваю бяспеку. На мінулым тыдні Украіна сутыкнулася з масіраваным ракетным ударам па сваёй тэрыторыі. Удар быў адным з наймацнейшых за ўсю паўнамаштабную вайну. Гарады на некалькі дзён засталіся без святла, вады, газа, мабільнай сувязі і інтэрнэту. Аднак, дзякуючы камунальным службам, удалося практычна ўсё аднавіць. Нас немагчыма зламаць. Мы пераможам гэтую зіму і пераможам у гэтай вайне. Пра ўсе важныя падзеі ў жыцці палка, якія мы асвятляем у прэс-рэлізе, вы можете больш падрабязна даведацца з публікацый у нашых сацыяльных сетках і на афіцыйным сайце палка. Калі вы жадаеце падтрымаць полк, то ўсю інфармацыю можна знайсці на нашым сайце і ў апісанні да відэа. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Украіне!